Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі са з нашай студыі ў Еўрарадыё у Варшаве. Ну і як звычайна панядзелак мы пачынаем з аналізу усіх тых здарэнняў, навінаў, якія цягам апошніх дзён адбыліся, а было іх шмат, і дапаможа нам іх прааналізаваць палітычны аналітык Валерый Карбалевич. Добрый день, спадар Валеры. Добрый день. Спадар Валеры, давайте пачнем, можа быть, нашу сённяшнюю размову с не сённяшняй навіны, тым не менш яна, мне падаецца, будзе яшчэ доўгі час актуальная. Гэта затрыманне, ну ці скажем так, дзе яго затрымалі да гэтага часу невядома, але у Мінску асудзілі да вышэйшай меры пакарання грамадзяніна Нямецчыны Рыка Крыгера. Вам что-нибудь зразумела з гэтай сітуацыі? Што гэта за справа? Адкуль ён узяўся? Што гэта? Ну, вот, ваша рэакцыя на гэтую навіну і на гэты прысуд? Ну, информации мало. До речи, газета «Беларусь сегодня» обещала проанализовать весь ход судового процессу и распавесці увогуле падрабязнасці этой справы. Так что я думаю, что еще все наперадзе. Тут шмат чыннікаў в этой справе. Першае гэта тое, што гэты прысуд неяк вельмі моцна б'е по таму прапагандысцкаму эфекту, які хацелі атрымаць улады, уводзячы безвіз для краінаў Еўропы. Толькі не паспелі увесці, толькі заклікаюць еўрапейцаў прыязджаць у Мінск, у Беларусь, як тут жа аднаму з грамадзян краін Еўропы, грамадзяніну Нямецчыны, прысудзілі смяротнае пакаранне. Вельмі такая добрая рэклама, у кавычках, у косе вось гэтаму рашэнню, якое, ну, як бы ўлады надаюць вялікае значэнне. Гледзячы па ўсім, тое, што ўлады называюць злачынствам, яно было ўчынена не на тэрыторыі Беларусі. Ці то ён там ваяваў у краіне ў палку Каліноўскага, як намякаюць, ці то ён там узарваў цягнік у Бранскай вобласці, але чамусьці яго судзяць у Беларусі, судзілі ў Беларусі. Магчыма таму, што менавіта ў Беларусі адзіная краіна Еўропы, дзе захавалася смяротнае пакаранне. І вось трэба было прысудзіць яго да смяротнага пакарання, каб можна было потым распачаць некія перамовы, некі торг з Нямецчынай наконт умоваў яго вызвалення. Бо калі б яму прысудзілі, я не ведаю, 20 гадоў, 15 гадоў, гэта не выклікала б такой рэакцыі ў Нямецчыне. А тут смяротнае пакаранне. І менавіта па гэтай прычыне яго судзілі не ў Расіі, а на тэрыторыі Беларусі. І прычым цікава, што прадстаўнік МЗС Беларусі як бы абсалютна празрыста намякаў, што пра лёс гэтага чалавека вядуцца перамовы паміж Беларусі і Нямецчынай, паміж уладамі Беларусі і Нямецчыны. То бок гаворка пра торг, пра некія умовы, і нават ужо і называюць пройдзячы таго чалавека, на якога хочуць абмяняць, гэта расійскія афіцеры, якія абвінавачаны ў забойстве палявога камандзіра чеченскага і знаходзяцца ў нямецкай турме. Так што магчыма, што вось гаворка ідзе пра гэты торг. Ну вось так я бачу сітуацыю.
Але у такой сітуацыі ну не калі палічыць что гэта что ён быў сапраўды затрыманы як пишуць ужо некаторыя аналітыкі затрыманы ва ўкраіне да так званых злачынстваў на тэрыторыі Беларусі ён не мае ніякага дачынення что гэта ўсё для на карысці Крамля і па можа быть там скажем загадзе Крамля робіцца тому что вось подставіць як вы кажаце бо Беларусь адзіная краіна дзе смяротнае пакаранне. Але ж гэта моцна сапраўды падстаўляе саму сам рэжым з тым што ён хоча як вы ўжо сказалі і гэтыя безвізавы рэжым толькі не ўвялі і тут на табе такая рэклама так і вось нібыта усе іншыя там спробы наладзіць як кажуць жаданне наладзіць дыалог з Еўропай і гэтым прысудам то есть вот атрымліваецца что интересы Беларуси не уличиваются в этой сделке? Все полягае ў тым, як улады разумеюць інтарэсы Беларусі. Яны разумеюць іх трохі па-іншаму, чым разумею іх я, магчыма, вы. Бачыце, палітычны стыль Лукашэнкі, ён грунтуецца на тым, што перамовы павінны весціся з пазіцыі сіл. І таму некія жэсты на адрас захаду ім спадарожнічаюць некія вельмі жорсткая рыторыка і некія такія брутальныя дзеянні. Скажем, як афіцыйны Менск размаўляе з захадам Европы. Давайте домовляться, а не то мы тут применим ядерную зброю, якая тут у нас есть. Як Лукашенко погрожал Украине, альбо отводьте свои войска, які вы нібыта тут подвели под межу, а то мы задейничаем усю зброю, якая есть на Іскандерах. То бок мелася на увазе ядерная зброя. Ну вот тут так само такая логика. Давайте с нами намовляться, а не то мы тут вот громадянина Нямецчины можем расстрелять. Вот в такой логике белорусские влады весь час ведут свою политику в отношеннях до соседей, в отношеннях до Заходу. Вот, давайте спыняйте санкции, не то мы снова тут натравим на вас этих мигрантов. Ну, вось, гэта в стиле Лукашенко, и я тут как раз бачу працяг вось гэтага палітычнага стиля. Вы там на пачатку перад нашим эфиром сказали добрую такую фразу, что любую падзею ўсё трэба разглядаць шматбакова з розных бакоў. Давайте вось з такого можа быть нечаканага беларускага боку паглядзім на гэтую сітуацыю. Мяне менавіта з гэтай пазіцыі паглядзець на сітуацыю з прысудам, які гэтаму вось грамадзяніну Нямецчыны Крыгеру быў вынесены ў Мінску, прымусіла сітуацыя з беларусам, якому вось буквально учора стала вядома, адмовілі у статусе уцекача ў Нямецчыне з-за таго, што нібыта ну Беларусі ж ўсё спакойна. Асабліва там ужо ніякага пераследу няма. Чаго вы тут, маўляў, шчэміцеся, вяртайцеся, ўжо ж как бы там можна спакойна жыць. І можа быць гэтая сітуацыя, і гэта не першая сітуацыя. Мне ўжо некалькі гадоў расказвалі прадстаўнікі беларускай дыаспары у Нямецчыне пра тое, што вельмі складана атрымаць статус уцекача ці ўвогуле легалізавацца беларусам у Нямецчыне па палітычных матывах, хто вымушаны быў з'ехаць. Можа зменіцца зараз гэтая сітуацыя, калі паглядзяць немцы на сітуацыю са сваім грамадзянінам? Ну, цяжка нешта прагназаваць, просто такія рашэнні наконт таго даваць статус уцекача ці не даваць, ну, прымаюць людзі, якія, магчыма, не вельмі абазнаныя гэтай сітуацыі. Тут пытанне ж на якім узроўні ўсё гэта робіцца. Магчыма, ёсць узровень палітычны, гэта ўрады,
парламент, гэта палітычныя партыі, і ёсць узровень, ну, скажем так, бюрократычны, дзе прымаюцца такія чыста бюрократычныя рашэнні. І таму такі разрыв існуе. Ці зменіцца гэта цяпер, ну, залежыць ад таго, якую ўвагу будуць надаваць нямецкія медыі, нямецкая грамадскасць гэтай сітуацыі, ці будзе вакол гэтага некая ўвага, некі ажыятаж, ці будуць перамовы пра вызваленне гэтага чалавека публічным. Тут шмат ад такіх чыннікаў залежыць. Калі ўжо загаварылі пра магчымасці зменаў і так перамоваў, не перамоваў, то я хацеў бы да той сітуацыі, якая ўнутры Беларусі адбываецца і звязаная з палітвязнямі. Учора з'явілася такое адказ, каментар старшыні Верховнага суда Сукалы з нагоды нібыта амністыі датычна ў тым ліку і палітвязняў. Ну і нібыта я сказаў амністыі, таму што зараз лукашэнкаўская прапаганда словы Сукалы менавіта падае як вось зараз такая адліга, амністыя ў дачыненні да пэўнай катэгорыі затрыманых палітвязняў. Але ж калі паслухаць яго словы, то размова ідзе не пра тое, што нейкія катэгорыі вось тых, хто лічыцца палітвязням, патрапяць пад амністыю, а тое, што гэта будзе памілаванне. То есть вот што магчыма Лукашенко ўсё ж таки ухваліць, падпіша звароты з некаторых тых людзей, якія напісалі ему прашэнне аб памілаванні, і гэта памілаванне будзе. То есть вот як вы ацэньваеце гэтую ўсю сітуацыю? Гэта можа быць прыкмета пачатку адлігі сапраўды, ці што гэта? Ну, тут зноў жа шмат аспектаў. Бачыце, чым розніца паміж амністыяй і памілаваннем. Амністыя – гэта проста заканадаўчы акт, прымаецца, што людзі, якія адносяцца, якіх судзілі па пэўным артыкуле, якія маюць пэўныя як бы дэмаграфічныя паказнікі, там узрост, там жанчыны, мужчыны, там хвароба, яны аўтаматычна выпускаюцца, і яны не патрэбны, каб яны нешта там пісалі, якую просьбу памілавання. А вось памілаванне якраз патрабуе, што чалавек піша некую паперу, некую заяву на імя Лукашэнкі, фактычна ён прызнае сваю віну тым самым. Вось таму гэта вот такое дэманстратыўнае прыніжэнне. То бок трэба дабіцца таго, дасягнуць таго, каб палізняволены, яго зламаць маральна, яго прымусіць, каб ён вось напісаў такую паперу. Ну і тады магчыма, не абавязкова, а магчыма, як бы улады і пойдуць насустрач. Менавіта таму нема амністыі, а ёсць памілаванне адносна пэўных людзей. Цяпер пра сам працэдуру. Мне не вельмі пакуль зразумела, пра што казаў старшыня Верховнага суду, бо вось тая амністыя, якая была цяпер, яна была прымеркаваная да юбілея 80 гадоў вызвалення Беларусі. А ў наступным годзе юбілей перамогі. Вось, і можна меркаваць, што да гэтай даты зноў будзе некая новая амністыя. Но гэта праз год фактычна. А пра якую амністыю цяпер кажа Сукала, мне не вельмі зразумела. А што тычыцца ўвогуле, ён называе лічбу там 14 вызвалена, праваабаронцы кажуць пра 18. Я бачу вось гэтыя крокі, тут як бы ёсць унутраны адрасат і вонкавы адрасат. Унутраны адрасат – гэта некая спроба палепшыць імідж Лукашэнкі напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў, на якія ён, як здаецца ўсім, збіраецца вылучацца ў якасці кандыдата.
І бачыце, як ён сам патлумачыў гэтае вызваленне у выступе, прысвечаным для незалежнасці. Ён прадставіў гэта як гуманны, гуманітарны акт, маўляў, мы ж славяне, мы ж з чалавекалюбства свайго павінны гэта рабіць. Значыць, гаворка пра паляпшэнне некага іміджу. І другі момант – гэта пэўны сігнал захаду. Я б гэты сігнал разглядаў у адным шэрагу з міралюбівай рыторыкай Лукашэнкі на адрас Украіны, з прапановай міністра замежных спраў Рыжанкова пачаць дыялог з Польшай. І вось увядзенне безвізу адносна 35 грамадзян 35 еўрапейскіх краін. Усё гэта крокі, усё гэта жэсты з аднаго шэрагу. І тут вось вельмі цікавы момант, чаму нарэшце уладам спатрэбілася рабіць гэтыя жэсты на адрас Европы. Што дасюль, здавалася, 3 гады беларускія ўлады ўвогуле не цікавіліся заходнім кірункам, адтуль скарачалі амбасады, колькасць дыпламатаў. Лукашенко заявіў, што нам Европа не патрэбная, таму што яна тут дэградуе, а мы паварочваем на ўсход, на поўдзень, там усходзіць сонца, мы робім цывілізацыйны выбар, мяняем цывілізацыйны код і ідём туды на ўсход і поўдзень. І у рамках этой логікі і адпаведная рыторыка, і увядзенне ядзернай зброі на тэрыторыю Беларусі, і атака мігрантамі, і шмат якія варожыя дзеянні на адрас захаду. А вось цяпер раптам аказваецца, што заходні вектар ўсё ж важны. Інакш такія сігналы не рабіліся. Я гэта звязваю зноў жа з некалькімі чыннікамі. Першае, зноў жа, прэзідэнцкая кампанія. І вось это вобраз крэпасці в аблозе, жалезная заслона на заходняй мяжы, гэта не вельмі добра для значнай колькасці беларусаў. Не толькі для апанентаў Лукашэнкі, но і, магчыма, яго прыхільнікаў, ці людзей, якія займаюць нейтральную пазіцыю. І таму робяцца такія жэсты. Другі момант, калі казаць, напрыклад, пра сітуацыю ў адносінах Беларусі і Польшы, пра сітуацыю на мяжы, пра ступар, які там адбываецца з транзітам, тут ёсць ціск Кітая. Гэта ўжо не проста версія, гэта факт. Была заява МЗС Кітая, дзе ён заклікаў Беларусь і Польшу дамовіцца. Потым той же Максім Рыжанкоў у інтэрв'ю тэлеканалу ОНТ паведаў, што падчас яго візіту ў Кітай перамоваў яму давялося апраўдвацца. Давялося паказваць, што, маўляў, мы не вінаваты, там палякі вінаваты. Сам факт, што даводзіцца апраўдвацца, кажа, што так, Кітай гэтым незадаволены і ёсць з Кітая. І нарэшце тут, магчыма, амбіцыі новага міністра замежных спраў, які так паўнамёкам крытыкуе былога міністра ці былога кіраўніцтва міністэрства, хоча паказаць, што у вас не атрымалася вырашыць задачу размарозіць адносіны з захадам. Я пакажу зараз, як гэта трэба працаваць. Это тое, што на паверхні ляжыць. Магчыма, ёсць некія яшчэ рэчы, пра якія мы не ведаем. У мінулым так часта бывала, што калі здараюцца некія цёркі ў адносінах з Масквой, то тады афіцыйны Мінск рабіў жэсты ў бок захаду. А цяпер вонкаў выглядае, што ніякіх прычын для беларуска-расійскіх не тое, што канфліктаў, некае напружанне не бачна.
Ну і тым не менш такія жэсты робяцца. Магчыма, мы чагосьці не ведаем. Ну, я хочу звярнуць увагу, што вот гэтае рашэнне пра безвіз, ну, як бы яно не можа выклікаць вялікае задавальненне ў Маскве. Што значыць 35 дзяржаў, грамадзяне 35 дзяржаў Еўропы могуць прыязджаць у Беларусь без всякіх як бы візаў. А мяжа паміж Беларусю і Расіяй адчыненая. І тэарэтычна кажучы, любы з гэтых прыехаўшых людзей можа проста ўзяць і паехаць у Расію, і для гэтага не трэба асабліва вялікіх намаганняў рабіць. А сітуацыя вайны, Расія весь час кажа, што яна вступіла ў вайну не з Украінай нават, з усім захадам. Ну і в сітуацыі такой вайны як бы адчыненая мяжа, ну, падчас вайны ўсё зачыняецца, а не адчыняецца. Таму я думаю, што Лукашенко чакае цяжкая размова на гэтую тэму безвіза для Еўропы. Ну, ось вы узгадали, что сапраўды там спрабуюць яны нейкім чынам падаваць сігналы на захад раптоўна. І сёння Лукашенко заявіў, што нягледзячы на санкцыі, пажадана, каб беларускія чыноўнікі і кіраўнікі прамысловых прадпрыемстваў знаходзілі шляхі супрацоўніцтва з Еўрасаюзам. Маўляў, што нашы, канешне, вот асноўныя зараз эканамічныя партнёры Расія і там Кітай, але і развіваць адносіны з іншымі краінамі не трэба, а нашы суседзі, там Еўрапейскі Саюз застаюцца вот все адно вот патэнцыйнымі такімі добрымі партнёрамі, трэба налажваць. Ну, сапраўды, вось как бы троху дзіўна с аднаго боку. З другого боку, вот калі узгадаць, што вот як вы сказали, Кітай дае сігналы, што не вельмі задаволены сітуацыяй на той же самой беларуска-польскай мяжы. Але калі паслухаць Рыжынкова, які расказвае пра тое, што гэта палякі вінаватыя, а не міграцыйны крызіс створаны, я так разумею, сумесна Мінскам і Масквой, што яны там напругу ствараюць. Вось учорашняе інтэрв'ю са старшынёй дзяржаўнага памежнага камітэта Константином Маластавым таксама ўсё пра тое, што там вот палякі нешта муцяць, круцяць, а мы тут рытмічна, як ён кажа, працуем, асабліва на пунктах пропуска. Вот, правда, не сказаў, а дзе яны яшчэ працуюць, чаго гэтыя мігранты шляюцца ўздоўж беларуска-польскай мяжы, чым займаюцца памежны камітэт, дзе ён, але такімі дзеяннямі, такімі словамі можна дамагчыся нейкай так станоўчай увагі з боку Еўрасаюза, жаданне наладзіць дыялог. Калі мы з другого боку бачым і гэтую сітуацыю з прысудам грамадзяніну Германіі, з тым, што нічога да гэтага часу не зрушваецца з месца ў справе пачобута, патрабавання адно з галоўных Польшчы і гэтак далей. Хто тут пойдзе на які дыялог? Ці ўсё ж таки па-інакш это ўсё працуе? Ну, найперш наконт эканамічнага супрацоўніцтва. Тут, бачыце, усе спадзевы на тое, што на дальняй дузе мы знойдзем некія рынкі збыту, яны не пацвярджаюцца фактамі. Калі вынесці за дужкі рынок Расіі, рынок Китая, то ўсе астатнія краіны як бы не сталі некім такім вельмі моцным партнёрам эканамічным для Беларусі. І тут паездкі Лукашэнкі і ў Афрыку, і ў Манголію, яшчэ ў некія краіны мала што дапамагаюць. Таму проста эканамічная логіка патрабуе, каб не траціць канчаткова тыя рынкі, якія яшчэ ёсць у Беларусі, ў Еўропе. А што тычыцца вось такой логікі? Ну, мы пра яе ўжо часткова казалі, гэта логіка беларускіх уладаў. Давайте з намі сябраваць, а то вам мала не падасца. Вот такая логіка, якая сыходзіць і ад Лукашэнкі, і ад Рыжанкова, і ад таго ж кіраўніка памежнага камітэту. Так што гэта традыцыйная рыторыка беларускіх уладаў. Што тычыцца, наколькі вось гэтыя сігналы ўспрымаюцца на захадзе, ну, пакуль што слаба ўспрымаюцца.
бо захад вылучае зразумелыя патрабаванні, гэта спыніць падтрымку Расіі ў яе вайне супраць Украіны, гэта вызваленне палітвязняў, гэта свабодныя выбары і гэтак далей. На ўсе гэтыя патрабаванні беларускія ўлады пайсці не могуць. Вось, і таму я пакуль не бачу таго, што як бы попыт і прапанова супадаюць з двух бакоў. І калі той же Рыжанкоў кажа давайце дыялог, то незразумела які парадак дня, пра што гаварыць, таму што тое, што хочуць тыя ж палякі, і тое, што прапануе беларускі бок, яно проста не супадае. Таму першым весці дыялог трэба дамовіцца пра парадак дня. А ён пакуль вельмі, вельмі моцна як бы адрозніваецца. І гэта праблема, пакуль я не бачу нейкіх механізмаў і спосабаў яе вырашэння. Вось, дарэчы, толькі што прыйшла навіна пра тое, што быў в эфіры нашых калег польскіх радыё Z намеснік міністра замежных спраў Польшчы Анджэй Шейн. Так вось, на пытанне пра магчымасць нейкае там аднаўлення адносінаў з Беларусю, Шейн сказаў дакладна: Польша патрабуе ад беларускіх уладаў спыніць гібридныя атакі на мяжы, вызваліць зняволеных. У першую чаргу размова ідзе пра Анджэя Пачобута і палякаў, і выдаць забойцу польскага салдата. І далей ён сказаў, што калі не будуць выкананыя гэтыя умовы, пра якія мы кажам, мы можам затрымаць транспарціроўку тавараў з Беларусі ў Польшчу. Мы можам спыніць перавозку грузаў праз Беларусь. Для нас гэта таксама невыгаднае рашэнне, але мы пачынаем да гэтага саспяваць. Апроч таго, па яго словах, размова можа ісці аб пашырэнні санкцый. Ну вось такая пазіцыя Польшы. Замміністра, я думаю, што выказвае агульнае палітычнае рашэнне ўладаў Польшчы з гэтай нагоды. Ну так, гэта проста ілюстрацыя таго, пра што мы з вами казалі. Польша выставляе канкрэтныя патрабаванні, у адказ на гэта беларускі бок кажа: а давайте пачынаем дыялог. Ну і вось як бы не вельмі зразумела пра які дыялог, пра які парадак дня гэтага дыялогу, калі беларускі бок не адказвае на гэтыя патрабаванні, а просто кажа: а давайте сядзем і будем пра нешта размаўляць. Ну пакуль, ну і гэтаму яшчэ спадарожнічае такія рэзкія абвінавачванні на адрас суседзяў, на адрас заходніх краін, ну што зноў жа не сведчыць пра жаданне сапраўды размарозіць адносіны. Ну, апошняя фраза, якую я прачытаў, гэта была пра тое, што размова можа ісці таксама аб пашырэнні санкцый. Але мы маем і зараз ужо уведзены чарговы пакет санкцый, які закрануў даволі сур'ёзна і шараговых беларусаў, як унутры Беларусі, так і беларусаў па-за межамі, хто ўжо знаходіцца ў вымушанай эміграцыі. Размова ідзе зараз пра тыя ж самыя аўтамабілі на беларускіх нумарах, якія не прапускаюць ужо ў Латвію, троху адтэрмінаваная, але відаць таксама тое ж самае чакае Літву, Эстонія. Невядома, што чым эта сітуацыя скончыцца ў Польшчы, ну і гэтак далей, гэтак далей. Усё ж таки, калі мы кажам, калі мы чуем дакладней, калі пра пашырэнне санкцый, то чаго чакаць вось шараговым беларусам? Ну, цяжка нешта тут прагназаваць, якія яшчэ тавары можа распаўсюдзіцца гэтыя абмежаванні. Ну але сапраўды вось апошнія дзеянні суседзяў выклікаюць пэўныя пытанні. Сапраўды тут вельмі шмат
церпяць не рэжым, а шараговыя грамадзяне, прычым людзі, якія зацікаўлены у адносінах з Еўропай, якія хацелі б ездзіць у Еўропу, якія ездзяць у Еўропу, значыць, ну, хутчэй за ўсё, праеўрапейскі скіраваныя, і гэта сапраўды вялікая праблема. Ну, але, бачыце, падчас вайны на дробязі такія не звяртаюць увагу, все, так сказаць, адценкі шэрага не ўлічваюцца, і гэта сапраўды вялікая праблема для беларускага грамадства, для беларускай дэмакратыі, для лідараў беларускай апазіцыі, якія не смаглі як бы пралабіраваць патрэбныя, выгадныя для беларускага грамадства рашэнні. Ну да, вот вельмі важно, тому что шмат прэтэнзій у бок лідараў дэмакратычных сіл, на першае да офіса Ціхановскай, что вот не змаглі пралабіраваць ніякім чынам, що ж таки не паўплывалі на прыняццё гэтых рашэнняў. Зараз актыўна і офіс, і кабінет спрабуюць нейкім чынам, ну, пераканаць краіны, вось найперш краіны Балтыі і Польшы, што ўсё ж таки трэба крыху інакш падыходзіць да гэтага пытання. Латушка вось звароты піша, сустракаецца і гэтак далей. Як лічыце, спрацуе вось у гэтай сённяшняй рэаліях? Цяжка даць адказ на гэтае пытанне, цяжка рабіць нейкія прагнозы, ну, але трэба спрабаваць, іншага выйсця няма. Просто лідары беларускай дэмакратыі не з'яўляюцца такімі уплывовымі фігурамі ў маштабах заходнееўрапейскай палітыкі, каб да іх меркавання, скажем так, вельмі моцна прыслухоўваліся. Заходнія палітыкі прымаюць нейкія рашэнні, сыходзячы з сваіх нацыянальных інтарэсаў так, як яны іх разумеюць. А яны разумеюць вось так, пра што вы тут апавядалі. І гэта праблема. Да, на жаль, яшчэ хацелася б закрануць таксама навіну, але з ЗША, якая прыйшла учора позна вечарам, гэта пра рашэнне Байдена зняцца з выбараў. Як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю? В прынцыпе, з аднаго боку рашэнне чаканае, а з іншага боку, як, на ваш погляд, гэта ўсё паўплывае і на выбарчы працэс, выбарчую кампанію ў ЗША, ну і потым адпаведна на ўсіх нас, бо ўсё ж таки хочаш ты ці не хочаш, але тое, што адбываецца ў ЗША, яно тым ці іншым чынам адбіваецца і на іншым свеце. Ну, бачыце, за апошні час адбыліся дзве важныя падзеі, якія вельмі моцна працуюць на карысць Дональда Трампа. Замах на яго жыццё, які выклікаў большае спачуванне на адрас яго нават тых людзей, якія пакуль не прынялі канчатковага рашэння, за каго галасаваць. Ну і плюс крызіс у дэмакратычнай партыі. Тут у той сітуацыі, якая склалася ў дэмакратычнай партыі, не было лёгкага рашэння. А застаецца Байден, у якога ёсць відавочныя праблемы са здароўем. Это дрэнна. Калі Байден зняўся, і тут на хаду трэба пераходзіць да іншай фігуры і спрабаваць, так сказаць, яе прэзентаваць, яе раскручваць, яе піарыць, засталося зусім мала часу да выбараў. І гэта таксама не вельмі добрая сітуацыя. Таму абедзве гэтыя падзеі як бы працуюць на карысць Дональда Трампа. І сёння абсалютная большасць экспертаў кажа, што цяжка уявіць, што можа перашкодзіць Трампу стаць зноў прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Як гэта будзе ўплываць на Беларусь, ну, зноў жа цяжка сказаць, таму што адна справа
перадвыбарчая рыторыка, іншая справа рэальная палітыка. Гэта далёка не супадае. Ну, толькі можна сказаць, што для вонкавай палітыкі Дональда Трампа, скажем так, праблемы дэмакратыі, падтрымкі дэмакратыі ў свеце, скажем так, асцярожна, не на першым месцы. Вось гэта можна сказаць адназначна. Што можа быць далей, цяжка сказаць. Ну, я хочу сказаць, што калі Трамп быў прэзідэнтам, то сказаць, што гэта вельмі моцна паўплывала на падтрымку беларускіх дэмакратычных сілаў, наўрад ці можна. Таму што дзейнічае некая інерцыя бюракратычнага працэсу. Ёсць законы, акты дэмакратыі в Беларусі, у рамках якіх павінны прымацца рашэнні, прычым не толькі адміністрацыі, але і на іншых узроўнях, у Кангрэсе. Таму мяне спадзеў на тое, што вось гэтая бюракратычная амерыканская машына будзе працаваць у сілу інерцыі па-ранейшаму, можа, з невялікімі пераменамі. Во всякім разе не думаю, што кардынальна нешта памяняецца в адносінах падтрымкі беларускай дэмакратыі. Іншая справа, што можа памяняцца у плане падтрымкі Украіны, а гэта вельмі, так сказаць, сур'ёзна будзе ўплываць на ўсё, на сітуацыю ў рэгіёне, на сітуацыю у России, на ситуацию в Беларуси. Но это уже, так сказать, опосредованное, ускосное уплыв, но який сёння тяжко пролічыць. На завяршэнне ўсё ж таки, а то мы неяк не звярнулі ўвагу, дакладней прапусцілі тое, што пішуць наши гледачы. Пытанне ад гледача пад нікам Максім: ці не падаецца вам, што ўсё ідзе да замірэння Украіны і России, а Лукашенко адчуў гэта і робіць крокі ізноўку ў бок захада, каб усе нарэшце перагарнулі старонку? Цяжка сказаць. Бачыце, той механізм замірэння, які да якога, ну, скажем так, паступова падыходзяць заходнія эліты, хутчэй на карысць России. Бо вось гэта формула мір у абмен на тэрыторыі, ну, гэта фактычна дае магчымасць Москве сказаць, што яна перамагла. І гэта, як на мой погляд, калі так адбудзецца, то гэта вельмі моцна забетаніруе пуцінскі рэжым на годы наперад. Паведна тое самае можна сказаць і пра рэжым Лукашэнкі. Вось. Вельмі моцна аслабіла Расію рэжым Пуціна і рэжым Лукашэнкі менавіта перамога Украіны і параза Расіі. А гледзячы па тым, як ідзе сітуацыя развіваецца, ўсё якраз адбываецца наадварот. Таму вось з гэтай логікі ну, не выцякае неабходнасць некага прымірэння з захаду. Ну, вот я во всякім разе такой логікі не бачу. Ну да, дзякуй вялікі. На жаль, трэба развітвацца. Валерый Карбалевич, палітычны аглядальнік, быў у нас у эфіры. Дзякуй вялікі. Подписывайтесь на телеграм-канал Валерия Карбалевича. Не забывайтесь подписываться на YouTube-канал Еврорадио. Расширвайте, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, пишите комментары, але с одной умовой, и у першым и другим выпадку, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі, спадар Валерый. Жыве Беларусь. Живе.